Вітаем, гэта дыктатары на палатно. Падкаст, у якім мы акунаемся ў жыцці і спадчыну сусветна вядомых дыктатараў. У кожным эпізодзе мы будзем даследаваць гісторыі тых, хто прыйшоў да ўлады, кіраваў жалезнай рукой і моцна паўплываў не толькі на сваю краіну, але і на ўвесь свет. Мы раскажам пра Іді Аміна ад яго ранняга жыцця ў каланіяльнай Угандзе да уздыму ў арміі і перавароту, які зрынуў прэзідэнта Мілтана Абботэ. Мы даследуем, як Амін кіраваў краінай, праводзіў палітычныя рэпрэсіі і неразумна кіраваў эканомікай. Іді Амін Дада Аумі нарадзіўся каля 1925 года ў Кабоку ва Угандзе. Дакладная дата яго нараджэння застаецца невядомай. Яго бацька быў з этнічнай групы Каква, а маці належала да племені Лухбара. Сям'я жыла ў беднасці, а Іді Амін выхоўваўся ў традыцыйных умовах. Свае раннія гады Амін правёў у вёсцы. Там ён не атрымаў ніякай адукацыі. Яго дзяцінства было цяжкім. Гэта ўплывала на яго стаўленне да жыцця і працы ў далейшым. Ён навучаўся рыбалоўству і сельскагаспадарчай працы. Гэта ўсё было асноўнымі заняткамі яго супольнасці. У 1946 годзе Іді Амін уступіў у брытанскія ўсходнеафрыканскія каралеўскія войскі. На той момант гэта фарміраванне было часткай каланіяльных сіл Великабрытаніі. Амін пачынаў службу як салдат, але дзякуючы сваёй фізічнай сіле і дысцыпліне хутка прасоўваўся па службовай лесвіцы. Іді Амін удзельнічаў у розных ваенных аперацыях падчас службы ў брытанскіх войсках. Напрыклад, ваяваў у Бірме ў Другой сусветнай вайне, а затым удзельнічаў у спецаперацыях супраць мяцежнікаў у Кеніі ў 1950-тыя. За службу Амін атрымаў некалькі ўзнагарод, але самае каштоўнае павагу сярод службоўцаў. Да моманту атрымання Уганды незалежнасці ў 1962 годзе Іді Амін ужо меў значны досвед і быў адным з нешматлікіх угандыйцаў, якія мелі высокія званні ў каланіяльных узброеных сілах. У тыя гады Іді Амін стаў блізкім саюзнікам прэм'ер-міністра, а затым і прэзідэнта Мілтана Абботэ. Абботэ прызначыў Аміна на высокія ваенныя пасады, напрыклад, начальнікам штаба угандыйскай арміі. З часам адносіны паміж Абботэ і Амінам сталі напружанымі праз падазрэнне ў карупцыі і злоўжыванні ўладай. Абботэ пачаў падазраваць Аміна ў падрыхтоўцы перавароту і ў спробах узурпаваць уладу. Пагаршэнне адносін з Абботэ і магчымасць арышту сапраўды падштурхнулі Аміна да падрыхтоўкі ваеннага перавароту. Ён змог знайсці падтрымку ў значнай часткі вайскоўцаў і стварыць сетку саюзнікаў у арміі. Пераварот адбыўся 25 студзеня 1971 года, калі Абботэ знаходзіўся на міжнароднай канферэнцыі ў Сінгапуры. Амін і яго прыхільнікі захапілі стратэгічныя аб'екты ва ўгандыйскай сталіцы Кампале, абвясцілі аб стварэнні новага ўраду без Мілтана Абботэ. Пераварот адбыўся амаль без крыві, а Амін вельмі хутка захапіў кантроль над усёй краінай. Праз некалькі дзён пасля перавароту Амін абвясціў сябе прэзідэнтам Уганды. Ён абяцаў правесці выбары і вярнуць краіну да дэмакратыі. Але пасля адмовіўся ад гэтых абяцанняў. Спачатку Іді Амін вырашыў пачысціць армію і дзяржаўную структуры. Ён думаў, што там сядзяць патэнцыйныя праціўнікі і канкурэнты. Многія афіцэры, якія былі лаяльныя былому прэзідэнту Абботэ, былі арыштаваныя ці забітыя. Так пачаўся рэжым Іді Аміна. Рэжым, які стаў вядомым сваімі масавымі парушэннямі правоў чалавека. Падчас яго ўлады было забіта ці знікла без вестак да 500 000 чалавек. Рэжым Іді Аміна ва Угандзе быў сапраўды адным з самых жорсткіх і рэпрэсіўных у гісторыі Афрыкі. Для ўмацавання сваёй улады Амін стварыў шэраг рэпрэсіўных органаў, угандыйскую разведвальную службу і вайсковае разведвальнае ўпраўленне. Гэтыя спецслужбы займаліся шпіянажам, катаваннямі і ліквідацыяй палітычных праціўнікаў Аміна. Амін праводзіў палітыку этнічнага пераследу. Ён даваў пасады прадстаўнікам двух этнічных груп – Каква і Лухбара, з якіх сам паходзіў. Адначасова пад рэпрэсіі траплялі прадстаўнікі іншых груп. Ачолі і Ланга лічыліся пагрозай для яго ўлады. Катаванні і забойствы сталі звычайнай справай. Тайная паліцыя і спецслужбы рэгулярна катавалі і забівалі падазраваных у нелаяльнасці. Частку людзей арыштоўвалі без суда і следства, а многія знікалі без вестак. Жыхары Уганды знаходзіліся ў стане пастаяннага страху і падазронасці. Людзі баяліся выказваць незадаволенасць і крытыкаваць урад, бо гэта магло прывесці да іх смерці. Сем'і і блізкія падазраваных таксама маглі стаць мішэнню рэпрэсій. Сімвалам жаху рэжыму Іді Аміна стала Лубірская катавальня. У цэнтры сталіцы ўтрымліваліся тысячы людзей, якіх падазрывалі ў нелаяльнасці да рэжыму.
У 1972 годзе рэжым Аміна арыштаваў былога прэм'ер-міністра Уганды. Лёс пасля арышту невядомы, ён проста знік. Лічыцца, што яго жорстка катавалі і забілі па загадзе Аміна. Яго цела так і не было знойдзенае. У 1977 годзе быў арыштаваны арцыбіскуп англіканскай царквы ва Угандзе Джавані Лувум. Ён паслядоўна крытыкаваў рэжым Іді Аміна, а пасля арышту яго абвінавацілі ў змове супраць урада. Праз некалькі дзён пасля гэтага Лувуму забілі, а угандыйскія ўлады заяўлялі, што той загінуў у аўтамабільнай аварыі. Аднак насамрэч ён быў расстраляны па загадзе Іді Аміна. Угандыйскі дыктатар быў вядомы сваёй экстравагантнасцю і эксцэнтрычнасцю як у асабістым жыцці, так і ў кіраванні дзяржавай. Амін любіў прысвойваць сабе гучныя тытулы. Абвясціў сябе яго вялікасць, пажыццёвы прэзідэнт, фельдмаршал, доктар, заваёўнік брытанскай імперыі, гаспадар усіх звяроў на зямлі і рыб у моры і кароль Шатландыі, апошні кароль Шатландыі. Званне фельдмаршала абгрунтоўвалася яго вайсковым мінулым і вялікай колькасцю медалёў і ордэнаў, большасць з якіх ён сабе сам і выдаў. Іді Амін арганізоўваў шэраг розных мерапрыемстваў, напрыклад, баксёрскі матч, у якіх сам і ўдзельнічаў. Часамі ён звяртаўся да сусветных лідараў. Аднойчы ён напісаў ліст Лізавеце II з прапановай рукі і сэрца. А дзень свайго нараджэння Іді Амін абвясціў дзяржаўным святам. У Іді Аміна было шмат жонак і дзяцей, па некаторых звестках у яго было да 30 жонак і больш за 40 дзяцей. Нягледзячы на эканамічныя цяжкасці ў краіне, падчас свайго кіравання Амін жыў у раскошы. Ён меў некалькі палацаў і асабісты парк з экзатычнымі жывёламі. У 1972 годзе Іді Амін загадаў з'ехаць з Уганды каля 60 тысячам азіятаў, пераважна індыйскага і пакістанскага паходжання. Гэтыя людзі складалі важную частку камерцыйнага і прадпрымальніцкага класа ў краіне. Іх выгнанне прывяло да эканамічнага крызісу, бо новыя угандыйскія прадпрымальнікі не змаглі эфектыўна кіраваць бізнесамі. Азіяты, асабліва індусы і пакістанцы, якія эмігравалі ва Уганду падчас брытанскага каланіяльнага перыяда, складалі значную частку прадпрымальніцкага класа. Яны кантралявалі шматлікія гандлёвыя прадпрыемствы, крамы і маленькія фабрыкі. Эканамічныя праблемы і сацыяльная напружанасць у пачатку 70-х гадоў прывялі да росту нацыяналістычных і ксенафобных настрояў. Іді Амін выкарыстаў гэтыя настроі. Жнівень 1972 года стаў паваротным этапам. Амін абвясціў, што ўсе азіяты, якія не маюць угандыйскага грамадзянства, павінны пакінуць краіну на працягу 90 дзён. Угандыйскі дыктатар абгрунтаваў такія заявы неабходнасцю перадаць усю эканамічную ўладу свайму народу. Азіяцкае насельніцтва павінна было пакінуць не толькі сваю маёмасць, але і бізнес. Усё гэта пераходзіла пад кантроль дзяржавы і перадавалася угандыйцам, якія не мелі ні досведу, ні навыкаў для кіравання прадпрыемствамі. Так пачаўся эканамічны хаос і паўсюдная карупцыя. Нацыяналізацыя і пераразмеркаванне маёмасці прывялі да зніжэння вытворчасці і гандлю, а таксама да павелічэння беспрацоўя і галечы. Многія прадпрыемствы закрываліся, а вытворчасць скарачалася. Эканоміка краіны хутка пачала дэградаваць. Дзеянні Іді Аміна выклікалі шырокае міжнароднае асуджэнне. Великабрытанія і іншыя заходнія краіны асудзілі дзеянне ўраду. Індыя і Пакістан таксама выказвалі незадаволенасць і прапанавалі дапамогу бежанцам. У 1978 годзе Іді Амін пачаў вайну з суседняй Танзаніяй. Такая маленькая пераможная вайна. Так ён спадзяваўся ўзмацніць сваю ўладу і ацягнуць увагу ад унутраных праблем. Тая авантура прывяла да поўнага паражэння угандыйскай арміі. Танзанійскія войскі ўвайшлі ў сталіцу Кампалу ў 1979 годзе і скінулі рэжым Іді Аміна. А з чаго пачыналася вайна? Адносіны паміж Угандай і Танзаніяй былі напружаныя з самага пачатку праўлення Іді Аміна. Адной з галоўных прычын канфлікту сталі тэрытарыяльныя спрэчкі, асабліва вакол раёна Кагера. Ён размяшчаўся на мяжы дзвюх краін. Прэзідэнт Танзаніі Джуліус Ньерэра быў вядомым крытыкам рэжыму Аміна. Ньерэра падтрымліваў угандыйскіх дысідэнтаў і апазіцыянераў, якія шукалі прытулак у Танзаніі. У кастрычніку 1978 года угандыйскія войскі перайшлі мяжу з Танзаніі і ўварваліся ў раён Кагера. Амін абвінаваціў Танзанію ў падтрымцы угандыйскіх апазіцыянераў і менавіта таму вырашыў правесці хуткую спецаперацыю. На пачатку вайны угандыйцы дамагліся пэўных поспехаў і захапілі частку тэрыторыі. Аднак поспехі былі кароткачасовымі. Танзанія адрэагавала на агрэсію і распачала контрнаступленне.
Адна з ключавых бітваў адбылася ў красавіку 79 года. Танзанійскія вайскоўцы і угандыйскія паўстанцы захапілі сталіцу Уганды, Кампалу. Вайна з Танзаніяй правяла да значных гуманітарных праблем. Эканоміка была ў руінах, як і грамадства Уганды. Бясспрэчна, новы ўрад сутыкнуўся з цяжкасцямі ў аднаўлення краіны. А ў гэты час, пасля падзення свайго рэжыму, Іді Амін уцёк у Лівію. Там ён знайшоў прытулак у яшчэ аднаго дыктатара Муамара Каддафі. Пазней Амін перабраўся ў Саудаўскую Аравію. Саудаўскі ўрад дазволіў яму жыць у краіне пры ўмове, што ён не будзе ўмешвацца ў палітыку гэтай дзяржавы. Там ён пражыў да сваёй смерці ў 2003 годзе. Так скончылася гісторыя праўлення Іді Аміна, якая працягвалася не шмат год, але прывяла да значных і вялікіх праблем з правамі чалавека, шматлікіх смерцяў, катаванняў і знікненняў. Дзякуй, што былі з намі, гэта падкаст «Дыктатары на палатно».